У 2019 годзе ў Брэсце амаль 70% тых, хто шукаў працу, яе атрымалі. На 1 студзеня гэтага года заяўлена 2390 вакансій. З іх больш за 60% рабочыя спецыяльнасці. Таксама вялікі попыт і ненакваліфікаваныя прафесіі, кухонны працоўны, прыбіральшчык, дворнік. Сярод спецыялістаў запатрабаванымі застаюцца медыкі і інжынеры, асабліва праграмісты. Ситуация у нас на рынке труда такая, что увеличивается спрос на рабочую силу, а в службу занятости людей обращается меньше. В качестве регистрации у нас проходит меньше процедур, потому что люди на сегодняшний день, обратившись к нам, могут сразу получить предложение трудоустройства и без регистрации уже подобрать какие-то варианты занятости. Таксама тут прапановывают навучанне по рабочих профессиях. То есть если на сегодняшний день у человека нету этой профессии, но он хотел бы обучиться, мы можем предложить обучение за счет службы занятости. Это обучение, естественно, бесплатное, с выплатой стипендий. Яшчэ адзін від працаўладкавання – арганізацыя ўласнага бізнесу. Субсідыі на гэта летась былі выдаткаваны 53 жыхарам абласнога цэнтра. Каб атрымаць грашовую дапамогу ад дзяржавы, Настасья Крываручка завітала ва ўпраўленне па працы, занятасці і сацыяльнай абароне. Па спецыяльнасці яна маркетолог-эканаміст, але ў гэтай сферы працавала 1,5 года. І цяпер вырашыла заняцца тым, што асабліва па душы – візажам. Сейчас получила 3 диплома и хочу открыть свое дело, свой маленький кабинетик. Начну с малого. Субсидию у меня, кстати, получил муж уже буквально пару месяцев назад. Тоже прошел этот путь. Получил субсидию, все, действительно, все честно, все возможно на развитие своего бизнеса. Калі ў Настасі ўсё яшчэ наперадзе, то Мілана Дыру ўжо прайшла свой шлях станаўлення. Літаральна год таму яна атрымала субсидию на реализацию сваёй мары, змяніла место працы и профессию. Решила наращивать ресницы, очень давно этим занималась, это было мое хобби. И решили открыть обучающую студию, чтобы поделиться своим опытом и знаниями. Хто сапраўды шукае, той абавязкова знойдзе працу па душы і добра аплачваемую, упэўнены спецыялісты. Настасья Мілана таму прыклад. Усяго ж па вобласці на пачатак 2020 года знаходзіцца на ўліку 1,4 тысячы беспрацоўных і заяўлена больш за 10 тысяч вакансій. На аналагічны перыяд у 2019 – 2,1 тысячы і 8,5 тысяч адпаведна. Субсідыі летась былі выдаткаваны 206 грамадзянам. Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».